Лукашенко не вечны. Яму хутка гамон. А ябацькі ад змагароў нікуды не дзенуцца. Змагары ад ябацек таксама нікуды не дзенуцца. Таму што мы адзін народ, а Лукашенко пашвара і здраднік. Калі сіпаты не сканае натуральным чынам, гэта будзе другі Каддафі, альбо Зычара. І пасля сыхода картаплянай галавы нам прыйдзецца дамаўляцца. Палюбе. І я вырашыў зрабіць першы крок насустрач. Я заходжу ў стрымы ябасек і спрабую наладзіць з імі дыялог. А Андрэй Павук стрыміць ўсё гэта ў YouTube-канал «Рудабельская показуха». Але мои визиты не усім даспадобы. Че ты лазишь по стримам? Третий стрим, куда ты уже заходишь. Что ты хочешь от нас, от простых жителей нашей страны? Я хочу просто разговаривать. Спердаляй, курва, с tego лайва. Ну як так, Санек?